прысвячэнне сябе Езусу Хрысту праз рукі Марыі. У імя Отца і Сына і Духа Святого. Амен. 8 дзень падрыхтоўкі да прысвячэння сябе Езусу Хрысту целаўленай мудрасці праз Марыю паводле святого Людвіка Марыя Грыньона де Монфора. Прыйдзі, Стварыцель, Дух Святы, наведай вернікаў сваіх, напоўні ласкай з вышыні сэрцы, што створаны Табой. Названы суцяшыцелем, Ты найвышэйшы Богадар, жыцця крыніца і любоў, і ўзмацненне нашых душ. Ты спасылаеш 7 дароў, бо маеш сілу ад Айца. Праз Сына, абяцаны нам, Ты мноствам моваў прамаўляў. Сваёю ласкай асвяці сэрцы і розум нашыя, і целы нам аздараві, і нашы цноты ўзмацняй. Ты злога духа адгані, і супакоем адары, заўсёды за сабой вядзі і прабачэнне грэшным дай. Дай праз Цябе Айца пазнаць, і шлях да Сына пакажы. Ты дух любові іх дваіх, верым Табе ва ўсе часы. Богу Айцу хвала заўжды, і Сыну Воскресламу, суцяшыцелю Табе хвала на вечныя вякі. Амен. З Євангелія паводле Мацфея, 6 раздзел ад 24 па 34 вершы. Ніхто не можа служыць 2 гаспадарам, бо ці аднаго будзе ненавідзець, а другога любіць, ці аднаго будзе трымацца, а другім пагарджаць. Не можаце служыць Богу і мамоне. Таму кажу вам, не турбуйцеся аб жыцці вашым, што есці і што піць, не аб целе вашым, у што апрануцца. Ці ж не большае жыццё за ежу, а цела за вопратку? Паглядзіце на птушак нябесных, яны не сеюць, не жнуць, не збіраюць у засекі, і Отец ваш нябесны корміць іх. Ці ж вы не больш вартыя за іх? І хто з вас, турбуючыся, можа дадаць да свайго росту хоць 1 локаць? Аб вопратцы навошта турбуецеся? Паглядзіце на палявыя лілеі, як яны растуць, не працуюць, не прадуць. Кажу вам, што нават Саламон ва ўсёй славе сваёй не апранаўся так, як адна з іх. Калі ж палявую траву, якая сёння ёсць, а заўтра будзе кінута ў печ, Бог так апранае, ці не намнога больш вас, малаверныя. Таму не турбуйцеся і не кажыце, што нам есць, альбо што піць, альбо што апрануцца, бо ўсяго гэтага шукаюць язычнікі. А ваш Отец Нябесны ведае, што вы маеце патрэбу ва ўсім гэтым. Шукайце найперш валадарства Божага і справядлівасці ягонай, а гэта ўсё дадасца вам. Таму не турбуйцеся аб заўтрашнім дні, бо заўтрашні дзень патурбуецца сам за сябе. Хопіць кожнаму дню свайго клопату. З кнігі святого Людвіка де Монфора «Любоў з прадвечнай мудрасці». Д'ябальская мудрасць – гэта любоў да пашаны і гонару. Менавіта гэтую мудрасць вызнаюць разумныя гэтага свету, калі імкнуцца, хоць і не заўсёды адкрыта, да велічы, пашаны, гонару і высокіх пасадаў. Калі імкнуцца быць заўважанымі, паважанымі, праслаўляльнымі і ўзвялічанымі іншымі людзьмі. Калі ў вучобе, працы, змаганнях і ў сваіх словах і ўчынках ім патрэбныя толькі павага і праслаўленні ад іншых людзей, каб іх лічылі пабожнымі асобамі, вучонымі людзьмі, вялікімі кіраўнікамі, мудрымі заканадаўцамі, людзьмі бязмежных заслугаў, якія адрозніваюцца вялікай значнасцю. Велічае душа моя Пана, і ўзрадаваўся дух мой Богу маім збаўцу, бо глянуў Бог на пакору сваёй слугі, і цяпер благаслаўляць мяне будуць усе пакаленні, бо вялікае ўчыніў мне ўсемагутнае, а імя Яго святое, і міласэрнасць Яго з пакалення ў пакаленне над тымі, хто Яго баіцца. Паказаў моц сваёй правіцы,
рассеяў тых, хто пыхлівы сэрцам, скінуў магутных з трона і ўзвысіў пакорных. Дабром галодных насыціў, а багатых ні з чым адправіў. Прыняў свайго слугу Ізраіля, памятаючы пра сваю міласэрнасць, як абяцаў бацькам нашым, Абрагаму і яго патомству навекі. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і навекі вечная. Амен. Запрашаю цяпер памаліцца давольную частку ружанца, можна это ўчыніць адразу пасля заканчэння гэтых разважанняў альбо на працягу дня у больш выгадным для гэтага часе. Прысвячэнне сябе Езусу Хрысту праз рукі Марыі.